Іван, дурань, іду да мудраца па даведку. А дзе яго знайсці, не знаю. Нашто табе тая даведка? Ды таксама не знаю. Паслалі. Есці хочаш? Не адмоўлюся. Сядай. Ага, дзякую. Дык хто ты? Баба Яга. Баба Яга. З табой хто-небудзь яшчэ жыве? Дачка. А, дачка. Ваня. Ты што, зусім дурны? Я пытаю, зусім дурны ці што? Я, пачакай, не Ці зразумеў. табе, можа, гарачую муку так ахрысцілі? Бывае, са злосці крыкнеш: «У, дурань!» Ну, а людзі прывыклі: дурань ды дурань, а ты, можа, зусім не дурань, а простодуш. Я не разумею, ты куды хіліш? Я па вачах бачу, што ты не дурань, а простодуш. Я як толькі цябе ўбачыла, адразу падумала: «Ох, і таленавіты ж хлопец!» А ты што, сапраўды паверыў, што ты дурань? Ды нічога я не паверыў. Як гэта я паверыў, што я дурань? Ой, я што кажу? Я ж кажу, людзі! О, людзі, а! А ты што-небудзь у будаўніцтве разумееш? Ну, з бацькам, братамі церамкі рубілі. А табе навошта? Ваня, Ванечка, Ваня, о! Катэджык хачу сабе пабудаваць. Разумееш, усе матэрыялы завезлі, усё, а рабіць няма каму. Ой, памятаеш першую гісторыю пра маленькага хлопчыка? Не памятаю. Табе было 5 год. Мы летам адпачывалі на возеры, пайшлі купацца. Ты першы раз у жыцці апынуўся там, дзе не было дна. Ты так перапалохаўся, ты так крычаў. Я ўзяла цябе на рукі, панесла дадому, паклала ў пасцель. Ты яшчэ паўдня дрыжаў ад жаху. І я пачала расказваць табе гісторыю пра сляпога хлопчыка, які здолеў пераплыць сем мораў. Гэта ўсё лухта, казкі, ма. Так, лухта. Але на наступны дзень ты навучыўся плаваць. Так што цяпер, мне таксама трэба прыдумаць гісторыю, ці ты ўжо мужчына і справішся сам? Яшчэ месяц назад ты мяне мужчынам не лічыла. Што змянілася за гэты месяц, ма? Ты змяніўся. Ты сам. Ты ўжо не той хлопчык, які збег з дому месяц таму. Так што давай, Дон, пачынай сваё жыццё. А тут я б усё змяніла. Мэблю папрыстойней, посуд табе патрэбен, бялізна таксама, ведаеш, калі тут навесці парадак, то будзе вельмі утульна. Хочаш, я дапамагу табе? Хачу. Давай зробім так. Я зараз еду дадому. Раніцай я табе патэлефаную, і мы ўсё абмяркуем. Ведаеш, я нават холад адчуваць перастала. Напэўна, ад крыўды. Ну, акно зачыніць забылася, вельмі змерзла. Я раптам чую, а ён рагоча ў сваім пакоі. Уяўляеш? Рагоча. Гучна так. Мне нават страшна зрабілася. А потым я зразумела, што гэта ён з мяне рагоча. Нібыта я не маці, а так нейкі клоун, які мые і гатуе. Як Ванечкі. хапае. Ён бы суцешыў, падтрымаў, слова нейкі бы сказаў такі, як быццам бы, ну, для мяне. Ну, кажуць, што людзі аціскаюцца ў нашай душы, так? А я шукаю, шукаю гэтае слова, не знаходжу, не чую яго голасу. Бяроза кудрава, бяроза кудрава, над Ципаньки моя, цип, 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 цип. Ну, напэўна, мусіць, людзі праўду кажуць, што суседзі нешта там такое ведаюць, што іх не толькі свае куры нясуцца, і чужыя прыходзяць несціся. Ты каб ты не ведала ні святых каляд, ні асенніх дзядоў, калі я што-небудзь гэта паганае ведаю, і ў мяне чужыя куры нясуцца. Вось ты дык праўда, кожную раніцу аўсом ды ячменём прынажваеш да сябе чужых курэй. Выдра ты, пляткарка! Шкада святой серады, а то аблаяла б цябе як суд. Суседачка, ну я ж на вас нічога дрэннага не кажу. Ну што мае куры ў вашай крапіве несліся, то гэта ж праўда. Ваш мужик я ў мяне даст зманіць, але ж я не кажу, што вы іх бралі. Ну няхай мяне пярун заб'е, калі я на каго што дарэмна выдзіраю. А калі мае яйцы прападалі, то мо іх ела ваша сучка. Сама ты сучка, гадалка, тьфу, гаварыць з табой не хачу. Ты у краму, калі ідзеш, каго-небудзь са знаёмых сустракаеш. Ну так. Ну, я маю на ўвазе не сёння. Не вельмі любіш з народам вітацца. Абы з кім вітацца і не трэба. Ведаеш, у Дубліне, кажуць, бабульку адну задушылі ні за што, ні пра што. Па радыё гаварылі. Ты ў курсе? Вось задушылі, ўсё тут. З такім хлопцам душагубам лепш увогуле не сустракацца, прайсці паўз яго і не. А я б з такім хлопцам з задавальненнем паразмаўляла, а потым прывяла яго сюды, калі ён Як можна такое калі гаварыць? ён так любіць бабулек прышываць, мне можна. Не, не патрэбен ён тут. Не. Мне патрэбен, будзе мне кампанія, потым лясне цябе за так. Спачатку ж ён лясне цябе, далібог. Ну і няхай. Галоўнае, каб потым ён цябе аддубасіў як след, а пасля трэснуў цябе па галаве, а потым адрэзаў бы яе велізарнай сякерай, вось бы я ўзрадавалася, ніякай кашы, ніякай кавы, увогуле нічога! Цукру забылася пакласці, пакладзі цукру.